Вітанки, мої шановні. Так, потиху починаем раскачиваться. Наш гэты човен стримерский. Понеделок. Мы с вами протягиваем гуляться. Протягиваем с вами карьер. Так, мы давно не гуляли. Тут были обновления. Кретины обновляют города усялякие. Ой, что тут робится. Вось. Вітанашки, врывром. Сёння так будем вром-вромкать, крыху покатаемся, поразводзім гэтыя грузы. Мабыць, выканаем нават некаторыя там наши дасягненні. Мабыць, ты, дарэчы, бачу, пачыналі як Еўратрак. А чаму пачыналі як Еўратрак? Мабыць, ты там бачыў ужо, дарэчы, у сціме мои дасягненні, што я 2 выканаў з акадэміі апошнім часам, недзе 2-3 тыдні мне. Еўрабасам. Я зразумеў. Ну так, хутка выходзяць аўтобусы. І па геймплею я там паглядзеўшы гэтыя стрымы, слухай. Вось нам трэба сюды. Так, а мне трэба, адпаведна, у Патрас. Вось. Бачу, я табе нават казаў, што ты раз'ебаў. Так. Сапраўды, там было штось такое. Выбачаюся. Так. Карацей, што я хацеў? Давайте поедем. Нам трэба адведаць, наколькі я памятаю, некаторыя мясціны, тыпу краявіды і відэазоны, каб здабыць 2 дасягненні гэтыя ў грэчаскіх ці грэцкіх гарадах, хутчэй за ўсё грэчаскія. А вось, і адпаведна на гэтым мы з Грэцыі хутчэй за ўсё скончым. Вось. А там паглядзім ужо, што будзем рабіць далей. Можна будзе праехаць далёка на ўсход, далёка на захад і гэтак далей. Я на гэтым тыдні пачну працу на беларусным крэзісар-майстар. Малайчына, Алексеевич. Малайчына. Супер. Так, адчыняем мапу. Мапа. Дзе ты? Медыя. Во. Я уже крыху забыўся, якая тут навігацыя, таму што мы тут былі 1,5 разы апошнім часам. Так, ось мне сюды трэба. А ну кропачку пастаў. А чаму ты не хочаш кропачку паставіць? Я так разумею, змяніліся налады кіравання. Ці не? Ці так? Не? Сапраўды. Так, і адпаведна што? Нам потым трэба будзе яшчэ адведаць вось сюды. Аргостолі, і тут я бачу фотозона ё, і гэтая ё. Табак, давайте спачатку з'ездзім на тую відэазону. Цікава, чаму ён мне пасылае то налево, то направо. Таму што там галоўная гэта аўтастрада. Зразумеў, не зусім зразумела, калі гляжу на гэтую з правага боку на навігатар. Вось. То шыкоўна, Алексеевич. Калі так, то я ў свой час буду праходзіць менавіта ремайстер. Бо ён жа ж будзе выглядаць лепш за звычайную гульню. Так што такія вось планы ў нас. Ну, дарэчы, на наступны тыдзень, адпаведна, у нас планы застаюцца, каб фармінг-сімулятар у панядзелак пастрыміць. Будзем так вось і трымацца гэтага графіку. То фармінг, то Еўратрак. І так паціху-патроху будзем рухацца. ВРВ, што ў цябе, дарэчы, цікавага на працы адбываецца? Можа, ёсць чым падзяліцца, чым цікавым выпадкам, як ты там зноўку ўсіх разгібаеш. Я пастараюся зрабіць без памылак. Добра. Гэта ўжо як атрымаецца, Алексеевич. Не пераймайся на гэты конт. Галоўнае, каб было хай сабе такое, як ёсць. З памылкамі, без памылак, гэта ўжо не важна. Галоўнае, каб было. А ўжо якасць потым паднясем, калі будзе час. Вось, я адзінае толькі захапляюся, ведаеш, чым я не разумею, як вы гэта так лёгка робіце, бо я і гугляў, я з Шаіхай размаўляў наконт таго, як рабіць гэтыя беларусізатары, каб гэтыя шрыфты мяняць і ўсё гэта. Я не зразумеў, мне не атрымалася. Усе спасылкі, якія мне трапляліся, што ў пошуку, што ў Шаіхі, яны былі outdated, як кажуць, непрацоўныя, вось, і хутчэй за ўсё
Вось, як гэта завецца, чакайце. Непрацоўныя, назовем гэта так, то бок аплікацыі, якія на там спасылка гэтая была даступная, каб расшыфроўваць гэты гексакод, яны не працавалі. €29 за праезд, ачмурэць. Так, там не шло ўжо па працы, напісалі, трэба будзе зірнуць. Як даедзем? Так, паліўная станцыя, але нейкі мост. Я мяркую, што мы... Гэтая відэасцэнка, яна на нейкім мосце знаходзіцца ж. Паміж востравамі. Ну і што ты? Перакінуўся ён на мой пас, паскуднік. Не, так і ведаў. Уже чакаў нават на гэты мув. Паскуда. Яны заўсёды так робяць. Гаўняшкі электронныя. Оу, Валера, ты паглядзі, нам тут трэба трымацца правага боку. Ведаеце, што мяне здзіўляе зараз у Еўротраку? То колькі ўжо часу прайшло, але аптымізацыя нешта ў них моцна так скарацілася. Раней усё было вельмі плаўна. А зараз я назіраю за гэтую карцінку, якая пачынае часам дрыгацца. І мяне гэта, ну, як засмучвае. Тут гульня бляха нават не чыхне. Калі мы гуляем у нейкі God of War, партаваны, дзе дэталяў больш і ўсё іншага больш. Так, тут нейкі раздзяляльны востравок. І налево ніяк, толькі паехаць на кольцо. Ну, добра, хай будзе. Паладзін, вітанкі. Загніваючая Еўропа, нават карцінка дрыгаецца. Ну, штосьці такое, так. Ой, глядзіце, што тут можна зрабіць. Так. Сюды, чакай. Хлопче, выбачаюся, мне трэба. Беларускія трак-драйверы, што вы сабе думалі? Цікава, чаму гэта палёвная станцыя агароджаная вось гэтымі іксамі? Навошта гэта рабіць? Глядзім кат-сцэну. 7 з 8, то бок яшчэ адна засталася, акурат яе мы і наздагонім на той выспе, куды мы зараз і паедзем. Так, пакуль яно ідзе, я тут пагляжу. Вітаночки, вітаночки. Так, каб было 3 ікса, я б тобі казав, чому там огороджено. А там 4 було. Так, добре, гэта не цікавіць мяне. І гэта... Ось так. Окей.
Ух ты, паглядзіце на гэта, гэта не канал? Гэта паміж выспамі канал? І што гэта? Ля, як выглядае прышпільна. Ці гэта ён штучна так выраблены? А калі гэта канал судаходны, чаму там няма ніякага карабля? Можа ён проста не судаход, можа рака? Карынфскі? Штучны? О, халера, я нават не ведаў. Там канал такі маецца. Я чамусь падумаў, што калі ўжо штучна зрабіць, дык маглі б намаляваць і караблік, правда? Вы так не здаецца? Так, навігацыя. Усё, мы вяртаемся ў порт. Зараз у порт вось сюды і плывем. Халер, а во, ікса зрабілі замест. А, цяпер ікс адказвае за гэтае. Так. Што за лайно тут у нас? Гэтае зняць, туды паехаць, усё. Так, вось тут у нас дзве кропачкі, гэтае адведаць трэба, так. А як гэта называецца? Порт. Аргастолі, хай будзе Аргастолі. Пасунуліся паціху. Як, Паладзін, дарэчы, твае здароўечка? Што цікавага? Што на выходных рабіў? Можа, $1 000 000 зарабіў, а ніхто не ведае тут. О, таксама добры шляхетны, фацэтны чалік. На Вольво ездзіць, як я. Ён паміж Пелапанесам і іншай Грэцыяй перакапаны, там маленькі грэкі ў антычнасці там персаў спынілі. Оу, блядь. Іра сабе ты эрудаваны. З табой спрачацца наконт гісторыі гэта буляха. Будзе горш. Лепш не спрачацца. Пакуль жыве, хацелася быць здаравейшым. О, ёпта, глядзі ты, як я патрапіў. А я куды ж здаравейшым? Што, яблыкі не есіць, што? На выходных нічога цікавага, вунь учора памацаў дэмку ў... Блядь, я прачытаў дзеўку спачатку. Ашалець. Я такі чытаю дзеўку, раблю паузу, каб пераглядзець гэтае слово. Не, ўсё ж такі дэмку. Так, у стаме цікавую, што за яна? Дума, так сабе зацягнула. Дзеўку у стаме. Калі замяніць, то яно нават і падыходзіць. Я пра гэта і кажу. Што галава чамусьці прачытала. Не хапае, слухай, бракуе ў мяне гэтага вітаміна, комплекса ЕБЦ. У арганізме трэба аднавіць сёння, паспрабаваць. Калі ўжо такое ў вочы лезе самое. Як называецца дэмка? Што за гульнявая дэмка там была ў цябе? Мяне, дарэчы, зацікавіла, вось памятаеш, калісьці выходзіла ў адзін месяц 3 дэмкі беларускія? Так, каб цябе халера, паскуда ты драная. Гаўна кавалак. Ануча, блядь, армейская. Гэта не ты, Паладзін. Блядь. Усё. Усё ўжо нават памульцы не працуюць як належыць. Нас дагнаў. Паехалі. Паехалі. Будзем рамантавацца потым. Iron Nest.
Heavy Turret Simulator Demo. Я такої не бачив. Але, типу, хучись ніби Tower Defense ніки. Там, короче, треба на артилерійській установці вилічувати азімути і стріляти туди. Гэта як черві на максималках. Worms, пам'ятаєш таку гульню? Гулявся у яе? Там я пам'ятаю, ми гулялися аж на у 4 на одним компі в гэтую гульню. О, до речі, гэта станція стаіць з левага боку. Можа на яе мыльнуць. Нахер, поляцелі далей уже потым. Вормсам памятаю, але ж там некалькі гульняў па іх нават 3D былі. Так, былі так. Былі. Мне сябра, двое сяброў у дзяцінстве менавіта ў 3D гулялі, больш за ўсё ім падабалася. Але яна так выглядала, сумнеўна. Все ж таки мне гэта тактычна, калі ты кожны раз выкарыстоўваеш розную зброю. Вось, це было цікавей. Памятаю, нават калі дзеці малыя былі старэйшыя, то я ім таксама усталёўваў, паказваў гэткую гульню, але яна ім уже не зайшла. Быў Майнкрафт, потым Roblox яшчэ з'явіўся. Карацей, сышла ў тень, я бы так сказаў. Чэрві гэтыя. Але цікава было. Асабліва прышпільна было карыстацца гэтай бомбаю. Там такая з крыжом. Памятаеш? Аллилуйя. Там была яшчэ музыка такая. Аллилуйя. Бу-бу. Карацей, прышпільна. Падабалася. Так, бачу гараж. Так, пытальнички. А мне непредказальность банана подобалася. Ой, нет, там банан жорсткі быў. Что? Там легко было и самому померці. Поглядзі толькі на гэтае гаўно. Што ён робіць? Яшчэ памятаю гэтага голуба. Такі быў прышпільны. Вось, вядома, самая звычайная гармата, там базука гэтая, ці як я называлася. Сам была класная тым, што трэба было вылічваць хуткасць ветру, моц закідвання, каб яно там, і часам такія прыгожыя стрэлы атрымліваліся, што яно там по такой дузе і просто трапнуў галаву чарвяку. Пэмц. Але гэта ўжо нагуленасць. Калі ўжо нагулена было, калі ты ўсё ведаў механікі, то ўсё добра. Ой, я забыўся пра святло. Чакай. З гэтымі камерамі ашалееш, пакуль трапіш куды трэба. Чакай, як тут уключаецца святло? О, зноўку на ікса. Там можна было ва ўсіх біць і сваіх ачагах скідаць. Так. Гэтым яна была і прышпільная тым, што ты мог, калі кепска гуляеш, нанесці сабе больш шкоды. Памятаю, там же ж былі такія ўдары, тыпу каратыста. Вось, і часта здаралася такім чынам, што... яшчэ была біта бейсбольная. Во, гэта было самае надзейнае. Падпаўсці і біта і шмальнуць. Вось. А караціст, я памятаю, што калісьці падпоўзшы бліжэй да ворага, націснуў там, а ён такую сальтуху выдае і брык у ваду. Карацей, не атрымалася.
Так, давай паглядзім, што куды гэты карабель плыве. Я спадзяюся, што плыве куды мне трэба. Так, Анкона Бари Триест. Не, гэта ўсё не тое. Значыць, патрэбны мне той карабель, другі. Штраф выпісалі за тое, так, за тое, што без ліхтароў уключаных быў. €300. Але у нас тут, слухай, мы ўжо столькі гуляем у гэтую гульню, я ж пачынаў менавіта з яе стрыміць. Танкі былі і Еўратрак. Дык, мне падаецца, мне тут 100 ці 200 мільёнаў ужо даляраў гэтых еўраў. Не гэтыя мандаты да аднаго месца. Пакуль не накажуць, не пачнеш выконваць правілы. Так і ёсць. Гэта лепшае закрапленне гэтых навыкаў, ведаеш, што бок у цябе ёсць веды, калі ты пачынаеш рухацца па дарогах. О, Аргастолі. Сюды паляцелі. Вось. То бок ты ж падрыхтаваны, тыпу, у школе вучыўся, на правы здаў. Вось, і гэтак далей атрымаў гэты, вытрымаў гэты экзамен. Але потым, калі па дарозе катаешся, каб не забыцца нічога, трэба, каб гэтыя веды аднаўляліся, але ж за ўсё яны аднаўляюцца менавіта тым, што ты атрымліваеш мандат у плечы. Тут не трэба павышаць хуткасць, перавышаць, бо цябе сфоткаюць, альбо проста пакараюць. Куды гэта, дарэчы? Чакайце, мне трэба зараз гэтую адзнаку зняць з мапы. Ось кудись сюди треба під'їхати. Треба, каб пасля таких штрафаў у гульні правы забіралі. О, не, дзякую. Я б тады не гуляўся ўвогуле. Файненькам не было. Так, што мы тут маем? Мы маем нейкую прыгажосць. Ну, меню. Не тое, вось гэта фотамод. Нейкая крама, што яна тут робіць? Бо тут нас цікавіць, типу, Дзева Марыя ін Аргостолі. Добра, неблагая ночная фотка. Так, все, поляцелі далей на наступнае месца. О, у нас по дарозе будзе акурат майстэрня. Заедем яшчэ, адрамантуемся, направім усё, што зламалі, пакуль сюды ехалі. Паглядзі, які, бляха, турыстычны раёнчык. Ліхтары паабапал дарогі. Божух, ну як ты фрызішся. Гульня, што з табой? Ой-ой-ой-ой, аптымізацыя як... Нібы горш і горш становіцца ўвесь час. Таму што я не памятаю, каб у мінулым стрымах штосьці падобнае было. Так, гэта паліўная станцыя, і за паліўнай станцыяй у нас... майстэрня. Да йога. І раз сабе заехалі. Яны што, пра санкцыі не чулі? Ой, мабыць, я не туды паехаў, слухайце. Трэба было прама. Зараз ты будзеш мне трындзець, што ты праз бардзюр не можаш праехаць. Я правильно разумею?
Холера. Так, кудысьці сюды. Нейкія сметнікі незразумелыя. Во. Так, падтрымачка, ремонт і канфермім усё. Чаму 7% ты не хочаш адрамантаваць? Шасі. Колькі ты... О, не, дзякую, 354 за рэстаўрацыю. Іра сабе. Три, 5, 9. Ну, кабіну-то нахер, але во гэтае. Давайте мы гэтае выправім. Давай наперед. Так, я спадзяюся, мяне трымаць тут не будуць, простое, што зараз. 3 фуры тут на паліўную станцыю заехалі заправіцца, паглядзіць толькі на гэта. Так. Проціснемся. Ух! На тоненькага. Як прайшлі, га? Опачки. Ну і... Всё, бляха, загарадзілі. Дэманы. Давай, выезжай, хлопче. Я за тобой одразу. О, скрипты спрацавалі, бачыце, колькі машин стаіць? Бля, який месяц пригожий над городом. Что за дорога такая, бляха? Вымушаны ехать за этими черепахами. Ну, поехали, дядька.
Нам сюди, тому туди. Так, когось здогнали вже. Яшчэ адных марудзілаў. Флекс, світанкі. Опа, що куди едем? Ми едем на відеозону. Ми будемо глядіти ролик, який нам покаже яку-небудь пригожу мясціну з усіх вигодних ракурсів, і ми таким чином зробимо досягнення собі. Це апошнє досягнення, якое необходне. Ну, досягнення божих на кропка, яка необходна для здобычі гэтага досягнення. Єць! Когда что тут нельга выйсці з машины і поплаваць у море. Было б прышпільна. Хаця б маглі зрабіць, дарэчы, і на машыне з моста скокнуць і выплыць на пляжы дзе-небудзь. Як твоя справа, Лекс? Що на виходних робив? Давай, родная. Так, оливковый аллей тут выращивать 100%. Бугай оливковый по правому боку. Та норм для тау дрону моделью 3D модельки для портфеля. Хо, вось оно что. А ты навучаешься сам полетать? Маецца на увазе, каб здымки рабіць? Ёсць нейкая мэта дзеля гэтага? Будзеш трэвел-блогерам, мабыць? Так, хлопцы, шо вы тут, як вы тут? Можна я вас тут крыху об'еду? Не, што вы па начах ездзіце у гарах сваіх. Ось я ўпэўнены зараз прыгажосць у нас з левага боку, таму што дарога знаёмая, вельмі падабаецца такая. Шматкроць сам па такой ездзіў. На ўскрайку гары серпантынам гэткім. Прышпільна. А пакуль ноч нас нічога не бачна. Шкада. Круці, не спі. За стерном. Ну, кемпери, як належить.
Так, ну мы амаль даехалі ўжо нарэшце. Так, сюды што? Цікавая вуліца. Одна палова ніжэй, другая вышэй. А шалець на фуры по такой вось прышпільна-турыстычнай вуліцы пердоліцца. Хто гэта прыдумляў? Не лятаю просто ў цэлях хобі, збіраюся кудысьці і лятаю паміж дрэвам з... ФПВ можна адчуць сябе птушкай. Гэта як гэтыя спартоўцы атрымліваецца. Бо я там бачу крыху відэа ад FPV-шнікаў, спартоўцаў, якія там проста на шалёных хуткасцях у будынках часам лётаюць. Ну, мабыць, найбольш такія ўражлівыя відэа менавіта з будынкаў, бо яны там і праз нейкія вокны пралятаюць, і праз вентыляцыйныя. Гэта адтуліны, бляха, адскуль ты ўзяўся, сабака. Ля, якая прыгажосць. Паглядзі на Марыну гэтую. Паглядзім і мы зараз уначы. Вось наше дасягненне. Сайт Legends. Мы гэтае зрабілі. Зараз я яшчэ пагляджу у нас, што будзе наступным. А Мугрэцыі, памятаю, было 2. Такіх даволі лёгкіх, якія мы не скончылі на мінулым стрымы, праз тое, што часу не хапіла. Але вось зараз усё у нашых руках, як кажуць. ВРВ я бачу відэа, як з дапамогай FPV украінцы ганялі з тэпам афрыканскага найміта пад песню «Тота Африка». Ну не трэба ўжо так. Я пэўнены, Лекс такім не займаецца. Сафары, так кажучы. Ну, я разумею гэты сцёб. Я разумею. Вядома, гэтым афрыканцам, ды ўсім іншым на тэрыторыі Украіны няма чаго рабіць. Але папулярызаваць гэткія відэа я супраць. Яны патрэбныя выключна толькі як доказ стратаў у ворага. А так, папулярызаваць не, дзякуй. Давайце без гэтага. І так ужо занадта ўсё жорстка пераваліла за будь-якія чалавечыя ўспрыманні чалавечага. Назовем гэта так. Гэта ім нам паром паказваць, ну тыпа мы ніколі не бачылі. Першы раз бачым, вау, паром. Мне выдаецца, мы ўжо столькі паромаў пакаталі ў гэтай гульні, што не засталося ніводнага, дзе мы б не былі. О, дарэчы, добрая музыка, яна мне падабаецца. Яна, ведаеце, як гэтыя рэйв-паці у 90-е. Просто вочы заплюшчваеш і паляцеў. Так, зараз што будзем рабіць? Зараз паглядзім у Steam. У Steam паглядзім, я спадзяюся толькі, што вы бачыце Steam. Не бачыце, чакайце, я вам падрублю. Вось. Оп, ой, зараз вы бачыце. А так нават лепш бачыце, правда ж? Добра, хай так будзе. Усё. Глядзім. Londa Black Sea. Complete Excellent Deliveries. Я потым прачытаю, выбачаюся. Зараз мне трэба кіраваць вокнамі, таму я не бачу. Так, Complete Excellent Deliveries. Гэта мы можам зрабіць, дарэчы. Вось гэта галоўнае такое, ведаеце. У нас усё гэтае маецца. Дзеля гэтага Orient Express. Ну, таксама можна зрабіць.
гэта нам дастаткова пілгрымаж. На жаль, што мы падвеслі, таму што нам трэба вось у Карунью завесці хоць штосьці з Лісабону. Бачыце, Лісабон у Карунью. Таму гэта трэба шукаць. Ой, гэта жудасна, я потым як-небудзь Professional Driver. Но гэта мы былі блізкія, але не зрабілі Through the Serpentines. Таксама складанае, таму што мы аднойчы ўзялі замову гэтую. І у чым праблема? Тут, па-першае, трэба ляцець як шалёнаму. Калі трафік ёсць, гэта ўвогуле гамон. Вось ён пашкодзіць настолькі, што мы не паспеваем па часе па гэтаму кароткаму маршруце. Гэта я адкладу пакуль што. Трэба штосьці прыдумаць з цягачом, мабыць, нейкую канфігурацыю максімальна хуткую дзеля гэтага задання. Пакуль што у нас цягач максімальна магутны, максімальна моцны. Вось, але мяркую, што ён не надта разганяецца хутка па тых серпанцінах, каб паспець завесці на перфект. У нас атрымалася, калі я не памыляюся, на bad. То бок там ёсць perfect, good, bad. І вось мы на bad толькі паспелі. Пры гэтым мы нідзе не спыняліся, ніякіх аварый не было, але проста вось праз трафік і іншае мы не паспелі ўчасна. Вось Going Camping, нам застаўся толькі Camper Vans вывесці ад адпаведнай кампаніі. Так, All Inclusive. For Unique Hotels. Вось гэта можна будзе зрабіць яшчэ, але не зараз. Templeworthy, 3 Marble Blocks, таксама у Грэцыі. Gift of Athena. Вось, Deliver Olives or Olive Oil from Eliarchos. Вось гэта трэба будзе зрабіць, мабыць, сёння пачнем. Потым Nordic Horizon яшчэ не купіў, шкада грошай. Так што, ну ўсё, значыцца, чакай. Northern Secrets. То бок мы зрабілі гарады. Вось гэтае мы зараз зрабілі. Поле де Coastline. Не, чакай. Глядзіш ты. А калі мы зрабілі па гарадах, каталіся? Вось Sight and Legends у нас было. Double Trouble, гэта я зрабіў ужо ў Акадэміі. Advanced Students, Nerd of the Road. Гэта ўсё Акадэмія. Shining Star. Гэта таксама ў Акадэміі. Ой, як даўно мы не стрымілі, шалець. Не рабілі дасягнення ў Еўратраку. Не, гэта не то. Вось гэта ўжо не то, то бок за некаторы час ён ужо не паказвае. Так, My Achievements. Давай у самы низ. Там, дзе мы... Ось тут. Тут будзе зручней. Пілгрымаж адзін застаўся ў Карунью. Гэта мы зараз паглядзім на усялякі выпадак. Так. 4 з 6 гэта не лічыцца. Going Camping таксама трэба паглядзець будзе. Ой! Гэта ў геймпад у мяне па стале паляцеў. Дайце я пагляжу. Camper Vans. Camper Vans. Апошні. І... Дзе ты? Пілгрымаж Карунья. Корунья, як выпісваешся? Из Лісбона. На это мы паглядзім. Так, што тычыцца ў нас грэчаскай Gift of Athena. І гэта я себе пазначу, як я называецца Eliarchos. Eliarchos. Olive Farm. Farm 5 cities in Greece. Правда? In Greece. Окей. Усё. Я готовы. З тым зачыняем. Вось. Гэта звяртаю. Гартаю, згартаў, згортваю. Так. На трак-сімулятор ёсць белмова. Набыў сабе таксама на акцыі. Сур'ёзна? Не бачу я белмовы на трак-сімулятор. Так. Усё. Вось. Там ёсць мод на Беларусь. Так, ёсць. Сапраўды там ёсць. Давай
Та чакай ты, божах, на меню, калі ласачка мне. Давайте глядзець звычайную квік-джобу, каб нам не пералятаць. І мы тут набіраем спачатку камперванс. Кампервенз. Чаму спачатку гэта? Таму што... Ах ты, халера, паглядзі, тут няма нічога. Споры з Ліможа, Ольштана, Брусселя і Альгецераса. Гэта Гішпанія. А нам трэба па Балканах, каб гэта было з балканскага паўвострава перавесці камперваны. Вось, таму не пасуе. Ну і апошні, адпаведна, гэта будзе Лісбон. Ну ёб твою налево, мать, ну. Гэты геймпад мяне давядзе. Глядзіце, вот у нас ёсць шмат чаго, трэба з Лісабона, выбачаюся, у Карунью. У Карунью. З правага боку мусіць быць Карунья. Пакуль што нічога не бачу. Гена, Альбрехт, Парís, Лісбон, Порто, Росток, Альбукерке, Лісбон, Кордоба, Мадрид, Карунья. Ну то ўсё, паляцелі. Няўжо мы выканаем гэтую задачу, хлопцы, калі гэта адбудзецца, атрымліваецца, мы гэтую задачу рабілі паўгады дакладна. Чакалі гэтай замовы. Ашалець, банжур, ёпта. Фэй, курва! Як табе твой шыйнік? Шыя не баліць? А? Ты дзе быў? Ты дзе ты бадзяўся? Са сплава павярнуўся. Ага, зараз будзе распавядаць пра сваё вольнае жыццё. Ну, давай. Ой, я забыўся, што мы ж ужо з прычэпам. Так, чакайце, на 5 падаецца. Не. Як падключыць, слухайце, міні-мапу, каб яна ў нас была, каб не была яна вось на гэтым... Бо мне падабаецца, яна занадта малая. Собака F. F1 не. F2 не. F3 не. 4 не. Так, F5 не. Так, гэта сюды чат. Фінансы, компанія, меседж, аудіоплеєр. Не трэба мне ніякага аудіоплеєра. Навігацыя чамусьці disabled стаіць. Каму disabled? Keep mirrors hidden? Не, дзякую. Ох ты, халера. Не. Чакай. А чаму гэта ў мяне навігацыя? А ну, глядзіна. Сюды спачатку. Опцыі пайшлі. Графіка, аўдыо, геймплей. Так, трансмиссия, vehicle physics, ассистенты. Headlight, hill start. Track speed limiter тут. Камера. Интерфейс в таким выпадку давай глядеть. Навигация. О, show navigation line always. Mode best. Not locked. Докину ж, бляха. Job map only, never always. Ось, до речі, цікаво, правда? Яно у наладах-то ёсць. А, у гульні нема. Ось там толькі ёсць. Та чакай ты, божах, на з геймпада як убора гэта ўсё выглядае. А шалець, няўжо мне прыйдзецца ось так пакуль што ехаць? Ой, халера, поехали. Так, F5, не. 5 гэта камеру пераключае. Не атрымалася. Alt F4, кажа, тролі. Гэта мы тролі, на сябе паглядзі. У люстэрка паглядзіся. Там тролі ўбачыш. Так,
Машнінскія халасцікі актываваліся ўжо на шчаслівага чалавека, що паладзін, що дзед. А скуль ты ведаеш, што ён шчаслівы? Ён жа ж ніколі пра гэтае не казаў. Машнінскі. Ён што, на цябе ажаніўся, ці што? Гаўно прычапілася, гэта я без фар зноўку. А, не, гэта спідзін было. Паябаць, паехалі. Нам галоўна ў Карунью даехаць. Так, тут у нас кольцо. Спакойна, спакойна. Дарэчы, вельмі цікава, я зараз бачу, што ў мяне левая люстарка падвоеная, а правага нема. Чакай, што гэта з інтэрфейсам адбываецца? Мне трэба ўсё пераналадзіць. Левая мне вось на гэтай машыне адпаведна не патрэбна, бо ў мяне люстарка і так бачна. А вось правая не проста неабходная, бо я адсюль. Вось мне так трэба рабіць, каб бачыць, дзе што я. Так, сюды хадзі Option, Interface, вось так. Кат, навігацыя. Needs Others, конвой. Это не той геймплей, не, графіка не, давай геймплей. Це тут было трансмісія, фізика, асістенти, трейлери, камера. Інверт маус, дякую вялікі, не. Автокамера, центрин, делей, дякую, не. Instant hold, знову не. Чакай. Гэта ўсё асістэнты, гэта ўсё не тое. Блокеры, фактор, трафік. Халера, бляха. Што адбываецца? Дзе ўсе гэтыя налады цяпер? Яны са сваімі абновамі гэтымі задзяўблі, шчыра кажучы. Ну куды гэта? Паказваць кат-сцэны, канвоі гэтыя мяне не цікавяць. Ой, онлайн. У графіцы, ну, не павінна ж гэтага быць. З іншага боку, у гэтай гульні, мабыць, все можа быць. Постпрацэсінг. Хай, ультра, environmentовская. Ось цікава, дарэчы, зараз усё зноўку задранае на самы верх. Чаму 200? Таму што 200. Такая синхронізацыя. Так, а на што я націснуў, калі мы вось тут былі? У звычайным меню. Mirrors, гэта двойка. Чацвёрка, гэта UI Mirrors. О! Ты паглядзі, я знайшоў. Вось каму прыйшло да галавы тое, што я зараз зрабіў, га? Паляпаць па гэтых вось кнопках. Паехалі. Каб знайсці, дзе гэтыя, бляха, люстэркі знаходзяцца. Засталося толькі знайсці, слухайце, навігацыю. Які прыгожы світанак гішпанскі.
Бля, мы стрелку поклали на спидометр, бачите? Во Мерседес видає. Не стоїть там бляха на іншому боку. Мандати виписує собака. Здой ведаеце што? Гледзячы на тое, як абыходжыцца з бягучым інтэрфейсам без навігацыі, я кожнага гэтага скрыжавання зараз, набліжаючыся да яго, хаця б дарогу спраўджваю. Трэба паварочваць ці не. Раней я не так пільна за гэтым сачыў, пакуль была навігацыя злева. Трымаемся. Тут у нас просто паліўная станцыя. Оп. Просто Михаэль Шумахер. Реинкарнация номер 2. Так, и что это такое? А, потому что платная дорога. Ну, давай сюда. Куда полетишь? €50. Шалеть. Мне ж детей кормить, вы что? Какие 50 евро, как проехать просто? Так, а ведаеце, чаго яшчэ бракуе ў інтэрфейсе? Гэта стомленасці. Это колькі у нас яшчэ да сну застаецца. Бо інакш я буду дазнавацца пра гэта толькі калі пазяхаць пачну. А мне такое не трэба. Испания, компания, Порту.
Так, чакай. А ёсць такія дальнабойшчыкі, Пакістан, напрыклад, каб на абвешаных дыванах. Ты як у гэтым, у Топ-Гіры. З дыванамі, з гэтымі справамі ўсімі. Глядзеў гэты спецвыпуск? Я не памятаю толькі справды яны па Пакістану ездзілі, ці можа па нейкай іншай краіне, але штосьці падобнае было ў іх там. Цішэй, пенчуга. Трымайся, стырно. Бахрамой на тарантасе возіць голодных под музыку. Не, гэта жудасна. І гучыць і выглядаем. Мне падаецца, у нас такое было ў Far Cry, не? Мы там рыкшу маглі схапіць, і там былі такія дыванікі, на вокнах яшчэ былі нейкія адпаведныя рэчы. Вось, і пад такую музыку мы ў чацвёртай часціне лёталі па гарах. На дыване самалёце лётаюць. А, дарэчы, бачылі, у сеціве з'явіліся відэа, як хтосьці з вынаходнікаў, ну, звычайных такіх, ведаеце, рукастых, у якіх рукі з плячэй растуць людзей. Яны зрабілі кавёр-самалёт, але ўнізе там не самалёт, вядома, а гелікоптер, падаецца, квадракоптер. На 6 гэтых вінтоў, падаецца. Такі. Карацей, прышпільнае відэа. Выглядае прыгожа, але шуму там проста гамон. О, мы недзе ўжо з'язджаць мусім з гэтай трасы. Шаша скончылася для нас. Трэба трымацца правага боку. Што мы дзе далёка? У Гішпаніі ці ўсё яшчэ ў Партугаліі, Порту, Іспаніі, Гварда. Чы за ўсё гэта на мяжу Іспаніі выязджаем. Іспанія, Іспанія, Іспанія. Давай. Я бачу такі диван самоліт. Чекай, проеду. Тут фрибілінг. На виїзді у нас возьмуть гроші, так. Такі на роликах. А, на роликах яшчэ був, сапраўды, так, по дорогах ездил, Аладдин. Было такое, так само памятаю. Магчыма, там знизу было нешта падобна на скейтборд, выглядала аж морэнна. Так. Гэтка я таксама бачыў. Ён нават завірусіўся, падаецца, ёсць такі канал People Are Awesome. Вось, і там ён таксама быў, я памятаю. О, глядзіце, хто нас абагнаў. Мерседес 124. Са спойлером, з ABS-ом нейкім нават. Намалявалі ж. Што, мы ўжо стрэлку паклалі? Галоўнае, каб толькі гэты не перакінуўся, пакуль мы тут едзем. Поворот. Яшчэ памятаю нейкага расейца, ён у адзенні бабы-ягі з мятлою ў ступе таксама катаўся па Маскве. Але, падаецца, тая ступа ў яго была на рухавіку электрычным, не? Тыпу, яна сама рухалася, а не ён катаў. А потым яго менты на чырвоны плашцы завярнулі.
Так, там гіраскутер быў. А, во, ну, гіраскутер быў, так. Хлопцы, ну, ніяк я не ведаю. Не, ну, паглядзі на гэта. А чаму ты не разам з іншымі едзеш туды направа? 21 евро заплатілі. А гэта мяжа з Гішпаніі, ці што? Што яна прамая, але мы скончылі платную шашу. Абмежаванне 120. Зараз было дзіўна, дарэчы, вельмі кепска было бачна пра тое, што мала фэпасаў. Атрымліваецца, што ніжэй за 24 фэпаса зараз гульня гуляецца шалець. Што за хуйня, толькі панядзелак, а праца ўжо да халеры. Ну, ёсць такія панядзелкі, слухай, вось я ўсё чакаю, калі ў мяне пачнецца, таму што з самай раніцы пытанняў было шмат, на шмат што адказалі, шмат што зрабілі, але ж ёсць такое, ведаеш, адчуванне у пастаяннага напружання, калі ты ведаеш, што ўсё не ідзе добра, як належыць, і чакаеш толькі, калі гэтае штосьці недзе надарвецца і пачнецца. Вось у мяне зараз нешта падобнае. Тыпу пытанні закрытыя, нічога адкрытага няма. Але вось ждёш, пакуль недзе трэсне. Ой, красі, всё гэта. Цішэй, цішэй, божухна. Няма, бляха, зладу з гэтым імпадам. То ён рэзка круціць, то бляха. Ледзь-ледзь, незразумела. Так, крыху панізіць хуткасць. У нас тут поворот за поворотом. Так, трейдер Тиф, вітанки. Першы раз тебе тут бачу. Так, нам не сюды, нам сюды. Ага. Вітаю з Украіны. Вельмі прыемна, што глядзяць з Украіны. Вельмі прыемна. Далучайся раптам, што рады, што завітаў. Мы, дарэчы, калісьці нават ладзілі сумесны стрым з Мув. Такі ёсць канал на Ютубе. Чалікам. По еўротраку раптам што. Вось. Ля, вось сяжу, чакай. Пэй. Так, вось сяжу і думаю, як тут усё стабільна. Я там па сплавах нашуся па ебенях нейкіх, тое сёе адбываецца, а тут праходзіш, дзе балбочае нешта. Едзе спакойна, ідылія. Ведаеш, мабыць, слухай, мяне праз гэта і не адпускаюць гэтыя гульні. Таму што я, калі пачаў стрыміць, вядома, я пачаў значна больш гуляць у гульні, не ў параўнанні з тым, што было да таго, як я ўвогуле стрыміць пачаў, так? Асабліва вось гэта тычылася танкаў. На танках гэта было вельмі заўважна, таму што раней, у мінулыя гады, то бок уяві сабе 13 год адгуляўшы ў танкі, у мяне было штосьці каля там 14, не было 15 яшчэ, ну амаль там 15 тысяч, 14 700 ці нешта падобнае. Колькасць баёў. І толькі за 1,5 гады, ну лічы 2 гады стрымінгу, у мяне было ўжо 22 тысячы баёў. Гэта колькі атрымліваецца? 7 тысячаў за 2 гады. Уяві сабе хуткасць набірання гэтай статыстыкі ўсей. Наколькі больш стаў гуляцца. А чаму? Калі хто каму цікава, не таму, што раптам дзеля стрымінгу стаў больш часу вытрачаць менавіта на гульні, а праз тое, што хутчэй за ўсё, вось я гэта так сабе тлумачу, таму што я нават і па-за стрымамі ўсё роўна яшчэ працягваў гуляць, некаторыя рэчы там зачыняюць, закрываць, а праз тое, што стрэсу дадалося значна больш. І справа ў тым, што калі ў цябе ў жыцці стрэс, і
ты разумееш, што ён не вырашальны, то бок не ты ўплываеш на тое, каб ён выражаўся. Ты тыпу робіш падрыхтоўку, нешта там гатуешся, рыхтуешся, вось, але ўсё роўна на вынік ты не ўплываеш, і хаця б у гульні ты маеш кантроль над тым, што ты робіш, атрымліваеш дасягненні. Вось тая статыстыка, дарэчы, у баях, ты яе кантралюеш, што выключна, каб яна была там 58% ці 54%, як калі. Вось. Але на нейкім узроўні, які цябе задавальняе, ты лічыш гэта дасягненнем сам для сябе. Вось праз гэта і гуляешся, таму тыпу ідылічна, таму, мабыць, людзі дасюль сядзяць, такія, як я. Хутка ўжо 50 год я сяджу, гуляюся. Як малое. І разумею, што штосьці не так. Карунья ў нас наперадзе, выдатна. Ужо хутка. Хутка ўжо давязем, правда ж? Можна паглядзець на мапу. Дзе мы там, далёка, недалёка? О, слухайце, яна ўжо пад бокам. І мы яшчэ не пазяхаем, то бок адназначна мы гэта зараз давозім. І я вельмі спадзяюся, што дасягненне, якое вісела паўгады, мы нарэшце завершым. Мне падаецца, мы ў гэтую Партугалію год таму гулялі, не? Трэба неяк спраўдзіць па сваіх стрымах, калі мы там пачалі Партугалію рабіць. Мы вось неяк плюс на мінус там гуляліся. Давай. Урыска, ты паглядзі на яго. Не хацеў сыходзіць у бок. Вось. І мне падаецца, мы Іспанію зачынілі, закрылі ўсе пытанні за месяца 2. Падлеткам зараз па ўсім свеце забараняюць карыстацца соцсеткамі, трэба піць... Бать, зараз бы уляцеў. Трэба пенсіянерам забараніць гуляць у гульню. Не трэба. Бо ведаеш што, Паладзін, я заўважыў, на мінулым тыдні мы ж пачалі гуляць Ведзьмара, праўда? Я вось на выходных сядзеў. Я гэта заўсёды раблю, хутчэй за ўсё, так кожны чалавек робіць, які аналізуе пастаянна свой стан здароўя ментальнага, вось, не толькі фізічнага. І разважаў на тое, ці варта максімальна ўпорвацца вось у гэтыя гульні і так далей, бо гэта ўсё ж такі штучныя нейкія дасягненні, правда? Яны цябе супакоўваюць, але па факту не вырашаюць глобальных праблем, якія ўсё ж такі існуюць, на якія няхай сабе ўскосна, але ўплываеш, але трэба проста ад цябе, што патрабуецца, гэта рабіць учасна, каб яно не зацягвалася з твайго боку. Нейкія рэчы. Вось. І трэба неяк на апераджэннях дзейнічаць і гэтак далей. Што я заўважыў, што калі... Блядь, я ўжо спужаўся, што гэта за брамы такія. Гэта проста платныя праходы. Вось, што я заўважыў, калі я не займаюся гульнямі, стрымінгам, агулам не тычуся, не сяджу на стрымах у людзей, так, не перапісваюся за імі ў чаціка, мне становіцца крыху лягчэй у параўнанні з тым, калі я проста актыўна взаемадзейнічаю з аўдыторыяй праз іншыя стрымы, праз іншых гледачоў, праз іншых стрымераў. Вось, таму што даю вось гэтай галаве сваёй адпачыць ад колькасці, менавіта важна падкрэсліваю тут колькасці падзей. І калі я проста выключаюся, бяру тую самую ж кніжку і так далей, галава пачынае нармалёва працаваць. От кажу табе, нармалёва працаваць, проста пачынае, нейкія ідэі ў галаву прыходзяць, калі рабіць, што рабіць, ну і гэтак далей. То бок, ось часам кажуць жа ж агарнуць справы, правда? Вось менавіта, так, трэба ўлева. Менавіта, калі адключаешся ад праблем, скрачаеш колькасць апрацоўваемых праблем адначасна, вось, яно сапраўды дапамагло. Вось такое назіранне уласнае. Таму стрымы іншых блогераў запускаю, але не каментую, і гэта будзе практыкай бліжэйшых тыдняў.
Ужо як там будзе, не ведаю, гэтыя стрым-струкі, ці яны будуць захоўвацца, ці не, таму што мне пастаянна злятае, напрыклад, у магільшчыка. Я не ведаю. Вось. Але каментаваць не. Я буду займацца іншымі справамі. Трэба, каб гэты ўзровень стрэсу, ён зменшыўся. Бо становіцца крыху цяжкавата. Так, галоўнае, грошы не выкідвайце, робяць некаторыя ва ўсялякіх мамошках. Ой, гэта так. Менавіта, гэта проста, тыпу, вось, тыя штанкі. Не, грошы я лепш заданачу Ватафатца. Ён, дарэчы, добры мульт пераклаў. Я агучыў. Ну, добры, у сэнсе таго, што ён здзекуецца натуральна над хібамі гэтага свету. Піць з усяго, што адбываецца, з дзяржавы, якая кантралюе і намагаецца кантраляваць абсалютна ўсе бакі жыцця. Вось. І гэтыя... Так, страйк, стрым-срук. І я зноў прасраў. Та нічога страшна. Не было б больше бяды, слухай. Усё роўно стрым-струк самы вялікі будзе ў ВРВ. Што ты не рабі. Бо гэты чалавек. У яго гэта да аўтаматызма даведзенае. Яму няма што рабіць, апроч таго, як стрым-струкі свае гэтыя нарошчваць. Трейдер ТТВ. Так, зараз чакай, прачытаю. Блять, а мне куды? Мне ўлева? Не, мне сюды. Мне ўніз трэба, на кольцо, правда? Там же ж не кольцо, там нейкі паварот. Ага. Добра. Так, дуже прыемна чуць беларускую мову на стрымы, таму що багато в основному спілкуюць расійскаю. Ну што зробіш, такі час, слухай. Вось, ты разумееш, мы разумеем, шмат хто разумее, але ж не да ўсіх беларусаў дагрукацца, магчыма. Вось, як яно ёсць, так яно ёсць. Мы гэтую справу спрабуем выправіць. Я упэўнены, што на пэўную колькасць людзей гэта ўплывае. А паколькі ўплывае, то, адпаведна, справа не марная. Мы ўсё гэта робім агульным такім кагалам, калі так можна казаць. Вось, нас колькі там стрымераў існуе з тых, што я ведаю, каля 30. Вось, гэта толькі ты, якія гульнявыя стрымеры маецца на ўвазе і на Ютубе, і на Твічы. Вось, ну а ўжо... Да ідзі ты ў сраку, божух, ну выскачыў нет некуль. Чарцяняне паскудныя са сваім мандатам. Вось, дык крацей, калі мы ўжо гэта робім, то калі-небудзь яно выправіцца, яно не згіне. Вось, і... Калі будзе зручны час, я упэўнены, што наш голас будзе ўлічаны, і мы... Кай. Гэта ўнутраная... Божух, я спужаўся, гэта па ўнутранай тэрыторыі, мне трэба зараз будзе пераязджаць у правы бок. Я думаю, што гэта нешта мапа шалее. Так, сюды. Каля слупа проехали. Ой, трэба было ў левую. Но зараз придется брацца вось так до левого боку. Зачепіў. Зато і пролез, добре. Так, паладзін не ведае, дзеля чаго гэты смайлік, але хай будзе. Так, далей сюды. О, дякую за фоллоу. Трейдер ТВ, дякую, шановны. Так, спочатку на кропачку, потім нам підкажуть, куди нам паркуватися. Сюди. ТП.
Давай, мы... Ну давай, крыху па гэтае. Павыёбваемся. Зараз будзем паркавацца, як мяне вучылі ў акадэміі. Ну, бачили, амаль атрымалася. Так. Дарэчы, пра дзяржаву, якая кантралюе ўсе маўлепасы на стрыме, запускалі прагнозы. Гэта такі таталізатар за дайсы. Балы каналу. Дык выявілася, што з польскіх IP нельга удзельнічаць. О, цікава. А што гэта за мадыфікацыя такая ў лепуса, што... Калі такім чынам яно зроблена, ведаеш што? Хутчэй за ўсё, бэкэнд гэтай прылады, якую запускаў лепус, яна знаходзіцца на тэрыторыі Китая альбо Расіі. Я ведаю, што расейцы блакуюць польскія айпішнікі. Кажу табе, так і ёсць. 100%. Гэта твічоўская прылада. Я разумею. Я пра гэта і кажу, што бэкэнд проста менавіта такім чынам завостраны. Такое можа быць. Мадэратары могуць запускаць. Continue. А дзе маё дасягненне? Я з Лісабона прывёз у Карунью. А яно не дало мне дасягненне. Так, блядь, ты что, здзекуешься? Мы столькі ехали. Столькі часу згубілі, і ты мне не даў дасягнення. Але ж паскуда. А ну чакай. Дайце гэта я вам зроблю, каб вы таксама бачылі разам са мной. Так, пілгрымаж яно завецца. Iberian Complete Leader from Lisbon. Севілья і Пампло. Ай, блядь, я дурень, з Памплоны трэба ў Карунью было. Мне ж трэцяе мястэчка не хапала. Памплона на Карунью. Ой, не, гэта я дурень. Ну, як заўсёды, божах. Ну, а хто б сумняваўся, правда? Сюды давай. Памплона нам трэба, бляха, а не... А з Памплона ніхуя нема. Ось і все. Камперваны давай. Камперваны... У нас тут усё па нейкіх Великотарнова. Балкан Лече. Сербія. Бляха, гэта Балканы. Але я памятаю, што... Вось гэта, бачыце, фірма. Там была іншая фірма. Там была іншая фірма, 100%. Баскі нічога не прадаюць. Так, вось гэта, вось яно нібы пасуе на тое, што нам трэба. Але я не памятаю вось гэтую фірму, хоць ты мяне забі. Так, а вы можете крышечку повисеть, потому что мне, мабыць, спатрэбіцца
Вось, павісіць, каб я знайшоў. Так, як яно завецца гэта халернае дасягненне з камперванамі? Going camping. Я зараз у вікі залезу, погляжу. Як там завецца гэтая фірма. Так, going camping. Давай спачатку гэту спасылачку адчынім. Ларус. Ларус. Кажуць, завецца гэтае паскудства Ларус. Стоукс і гэтак далей. Нічога няма ўвогуле з Ларусам. Ну, добра. У такім выпадку мне застаецца толькі аліўкі. Так. Архос. Вось так яно, правда? Архос. Божухна, так. Цибуля, бобы, яблыкі, мёд. Яблыкі? Каламата. Грейс, каламата, хельсінкі. Так, я нешта не зразумеў. А можна вось так вось паглядзець. Олів. Ось, олів ойл ёсць. Мне трэба толькі знайсці нейкую фірму. Палоў Карго. В Румынии. Испания, Бадахос, Нови Сад. Так, Греція. Мне патрэбна, каб Греція была. Божах, ну чаму так усё складана з тобою? Трикала нейкая, Браван. Так, Лида. Тулуза, Болонья, Мингибар, Милан. Наполе, Мадрид, Фартук. Ханья. У Каламата. Да. Нічога з гэтага мне не патрэбна. Паехалі. Нейкую зону адпачынка трэба стаць. Можа, паспім хаця б. О, яно, до речі, тут побач з нами. Можна тут спать? Ніби не можна. Так, давай ближей воды. Бачите, у нейкім заліве ми стоїм. О, ось тут можна. Давай спать. Ничто себе, ого, это бляха обновление. То можно додавать гадзины, зменшать. Давай. Выспались як собаки. Давай сюда глядеть. По новой. Ампервенс. Персонал, Стars, БХВ, какой-то Ортис, Балкан, Леч, Лисетте, Logistics. Не бачу нічого такого. У Памплоні є що?
І ў Памплоне ні халеры няма. Так, каб цябе. Значыцца, нешта вось такое працуе. Гэты пашукавік. І вось гэтыя Эліархус. Так, аліўкавая ферма. Нам трэба адвесці ў Грэцыю. А гэта ўсё па-за межамі Грэцыі. Каламата з Кіоса і з Каламату ў Каламату. Ніхуя сабе. Давайте вось так зробім. Глядзіце, з Каламату ў Каламату паспрабуем. Адзначу сабе, што мы ў Каламату павезлі. Каламата. А потым мы яшчэ возьмем другую. У іншы горад. Гэта будзе кола гонару. Ну тыпа таго. Так, ёб твою налево, блядь. Дзе навігацыя? Чекай. Так, направо. Цікава, што з нейкай Ікарыі мы везем вось сюды. Так, направо, потым на другім скрыжаванні направо трэба ўзяцца будзе. Чакай, дзе гэта? Adjust mirrors, slides. Не, гэта не тое. Так, F2 гэта у нас, дарэчы. Гэта дапамога. Всё, ну добра, паехалі як ёсць. Без навігацыі з правага боку не працуе, то і не працуе. Што паробіш? Можа, дарэчы, у гэтую браму трэба было. Да, блядь, паглядзі ты ў правы бок нарэшце. Ой, гарадзе, гэта абнаўленне гэтай гульні нешта сапсавалі крыху гэты досвед. Навігацыя зламаная. Так, тут направо. Вакол горада, ну гэта так, тыпу прыгарад трэба адвесці. Куды ты лезеш? Вы бачылі, дарэчы, ён з левага шэрагу ён палез. Так. З левага паса паехаў направо, так, нам усё яшчэ прама. Так, выбачаюся, гэта хтосьці на ютубе напісаў, що ж, правда? Мне пакуль што там іншы чатик. Простыя слова, вітаначкі, рада цябе бачыць. Не памятаю, каб мы з табой размаўлялі яшчэ ў чатику раней. Хіба што гэта было вельмі даўно. Мы катаемся зараз па Грэцыі. У нас тут ёсць дасягненні, якія трэба выконваць. Спіс даволі вялікі. Толькі некаторая частка выведзена на экран зараз, вось, але бягучая задача тычыцца менавіта дадатково DLC Грэцыя. Мы везем аліўкавы алей у 5 розных гарадоў Грэцыі.
Ну, адпаведна, аліўкавы алей з фермы адной. Нам трэба развозіць. Тут спачатку у нас такое кароткае заданне на тое, каб завесці з аднаго горада ў гэты ж горад на іншае прадпрыемства. Вось, но ўжо потым другое будзе менавіта ў іншы горад. Мы яго таксама сабе адзначым, запішам. А ты што? А ты як? Ці даўно сочыш за каналам? Я ўжо не памятаю, ці ты падпісаны, не падпісаны. Так, скрыжаванне нумар 1 трэба будзе праязджаць проста і потым направа на з'езд. Наколькі я памятаю. Блять, вось гэта я... з гэтымі камерамі. Я ўсё ніяк не прызвык. Так, вось першае скрыжаванне. Не, зараз упершыню на Ютубе знайшоў трансляцыю. А, шалець! Ну то вітаю на канале. Бо я сапраўды не памятаю, каб калісьці ты пісаў. Добра, раблю выгляд, што працую. Як і большасць у гэты час. Тут уже нічога не паробіш. Нешта на фоне мусіць пастаянна, правда, цябе забаўляць. Ці хаця б, калі пра нешта разважаеш, каб вока за нешта трымалася. Так, гэта туннель, а далей, во, падаецца нам у гэты, на гэтым скрыжаванні трэба было з'ехаць. Так и есть. Так что не спешаемся. Потиху сунемся. Так. Няхай шаі працуе, чалавекі адпачываюць. Ну, гэта у ідэальных умовах. У нас на праекце шаіха таксама мусіла працаваць, але ж не надта ёй выдаецца, калі праект не адаптаваны пад шаі. Толькі калі ўсё нарыхтована і адпавядае таму, што ад яе чакаецца, дакладней казаць наадварот, адпавядае таму, што яна чакае ад дакументацыі іншага. У гэтых выпадках так, яна будзе працаваць як належыць, а ў іншых не, яна пачынае выёжвацца, мякка кажучы. Так, падаецца нам сюды. Так, нам налево і да самага канца. Ох, як я не люблю гэткія павароты. У нас нібы замоўца больш хоча бачыць выкарыстанне шаі, чым карысны результат. Ну, ёсць такое, у мяне таксама такі праект маецца. Дзе проста налягаюць на тым, што ты мусіш выкарыстоўваць. Даходзіла нават да нейкіх абсурдных рэчаў, што калі чалавек бачыў код, напісаны шаі, ён яго правіў, каб ён працаваў. Вось. А замоўца адпаведна казаў яму: не, ты не код выпраўляй, ты выпраўляй промпты. Каб атрымаць тое, што трэба. Вось. Нягледзячы на тое, што гэта было, ну, не тое, каб менш карысна, а вытрачалася часу больш на гэта.
Ну і было такое, ведаеш, разовая акцыя. Ой. Ля, цягнік мы сустрэлі. Найс. Так. І там, ведаеш, там, каб гэта было яшчэ абгрунтавана тым, што гэты код будзе выкарыстоўвацца сістэматычна на ўсім праекце, ці на ўсцяж усяго праекта, ці потым яшчэ. Але ж не, гэта было разавае, тыпу фічу нейкую там аднакротна запіліць, вось, і ўсё, і на гэтым кінуць, больш да гэтага не вяртацца. Вось, і ўсё роўна не рабі промпт, і ўсё. А гэтае выкідай. Гэта не замержыш. Тое, што ты там выправіў. Всё, пакацілі. Ну, тыпа, замоўца нам абгрунтоўваў гэта тым, што праверяць гэты код таксама будзе шаіха. І што, тыпу, каб усе гэтыя працэсы былі зладжаныя, аднатыпныя і гэтак далей, трэба, каб было вось так. Ну, так, ды так. Замест аднаго дня працы, падаецца, на гэта сышло трошкі больш за тыдзень. Штосьці там 7 днёў, нешта такое. Ці 6. Але крацей так, такое было ў досведзе. Паціху праз масток. Шкада, што зараз не дзень, нічога не бачна. Было б прыгожа, мне падаецца. Так. Тут забаронена, тады сюды. Дзе гэтае прадпрыемства? Так. Та чакай ты на сваём, тут куды прыехаў, бачыш тут? Я еду. Зараз па гэтых вулачках трэба будзе ціскацца. Праехалі. Вось добра, што на гэтых вулачках у нас не сустрэнецца з сустрэчных машын, мне падаецца, ну не мусіць. Бо інакш мы не раз'едземся. Ой. Там забаронена, вядома. Ай. Там зачапіў, тут зачапіў. Так, замоўца піша патрабаванне праз шаі. Менеджеры глядзіць праз шаі, распрацоўшчыкі штурхаюць. Спрацоўшчыкаў штурхаюць прабіць праз шаі, рэв'ю праз шаі і па выніках лайно, якое не працуе. Ну, яшчэ не толькі рэв'ю, але і тэст таксама. І звычайныя тэсты робяцца праз шаі, і аўтаматычныя таксама праз шаі. Вось такая цікавостка. Так, сметнік тут у нас наўкола. А там што, чал стаяў піва хляў, ці што? Я вось неяк не паглядзеў уважліва з правага боку. Шалець. Якія дарогі тут на ферму. О, Еліарос. Олів, нам сюди. Так. Блядь! Што? Я ж не зачапіў нідзе. З правага боку я бачу, там яшчэ ёсць.
месца. Ну, поехали, ёпту, наперад. А, гэта я дахам балкон зачапіў. Ашалець. Але чаму трэйлер быў пашкоджаны, я не зразумеў у такім выпадку. Машнінскі, так, дзякуй, балкон, сапраўды балкон. Так, не, хлопцы, мне хапіла вось гэтых дзюрлівых паводзінаў. Усё, мы сюды здалі. Excellent, дарэчы. Злева, так. Незнарок, вітаначкі. Вітаначкі, табе давно не быў на трансляцыі, як справы. Еўратрак, сапраўды, так. Не ўсё дакладна зразумела. Так, адзін горад у нас тыпу маецца. Паглядзім, ці ён спрацуе, але давайте далей. Элі... Як яно, курва, там? Элья. Эльяр. І вось так мусіць быць. Так, і ён у нас быў, во, Кламата Кіос. Паляцелі. Ну, типу, недоўга, але можа быць па-рознаму. Я так разумею... Чакайце, адзначу сабе, што мы на Кіос павезлі. Всё, невялічкае. Так, а што гэта за... А, гэта DAF. Нейкі, я на такі не памятаю, каб я ездзіў. О, дзякуй Богу, у нас ёсць навігацыя з правага боку цяпер. Нам не прыйдецца на мапу зазіраць. Так, оп. Да будзе святло. Зараз мы яшчэ будзем назад выязджаць праз гэтыя вулачкі, шалець. Так, балкон. Я цябе бачу. Я цябе памятаю. Так, тут нам таксама налево было, не? Направо. А во, глядзіце. Ён по тэлефоне размаўляе, так? А я под... А, у яго радыёстанцыя нават тут. Гэта тыпу памагаты нейкі. Чай за ўсё, тыпу, я так паказваю ён. Нібы нават у нейкай камізэльцы ці штось такое яго зелёнае. Чалік, які жыве ў хаце. Так, з балконам гэтым. Машнінскі, а ведаеш, што? Крацей, каля маёй вёсцы, а дакладней казаць, у правых мастах, вось, быў такі неаднакротны выпадак. Крацей, там ёсць такое скрыжаванне, прышпільнае пасля мосту з левых мастоў, правыя масты. Вось, калі раптам ты ведаеш, пра што размова. І крацей, там Т-падобнае скрыжаванне. Вось, і ты з мосту просто ляціш па прамой, там прамая недзе кіламетр плюс-мінус была. Вось, ёсць дасюль яшчэ. Гэта я так для дэталяў была, кажу, ёсць. Вось, ну і фуры, калі едуць у масты, ці праз масты, а, дарэчы, гэта накірунак з Эльва. Вось, што там яшчэ было? Руда Ліпічанская, Зельва, Дзятлава, Дзярэчын. Вось, крацей, можна было праязджаць гэта ўсё. Вось. І фура ляціць, і не заўсёды, крацей, хамавала там, дзе трэба. Вось. І так не пашанцавала Чаліку аднаму жыць на гэтым скрыжаванні, што ў яго хата стаяла акурат такія масты базы ведае, так.
Вось. І тут у нас прама, усё добра. Карацей, у гэтую хату у маім дзяцінстве уляцела 3 фуры. Адзін раз было, правда, тое, што Чал заснуў проста за стэрном. Вось, і прачнуўся, калі ўжо плот ламаў. А там ад плоту да хаты было 2 метра, не больш. Карацей, вось гэты выпадак, калі і дальнабойшчык адзін прыснуў, ён хату змясціў на палову метра недзе за фундаменту. Пожыхна. Уяўляеш сабе, спіш такі, і просто бах! Цябе ў хаце Мерседес стаіць. З таварам. Вось. Добра, што яшчэ гэтая хата, яна ж з зруба зробленая, вось. Яна не склалася, як картачная хаціна. Вось, але просто была з фундаменту знесена. Толькі далучыўся ПРС СЛВ, вітаначкі, а тут такія жахі. Ну, гісторыя з жыцця, так. Цікавае было. Вось, што цікава, ведаеце, пасля гэтага выпадку больш ніхто і ніколі. Вось, натуральна, ніхто і ніколі не трывожыў гэтую хату. А нічога па сутнасці не змянялася. Там вядома, што Чалік, які ўляцеў, ён і хату аднавіў, на месца яе паставіў, і ўсё іншае, карацей, плот. Вось, дзякуй Богу, Чалік і далей сям'я гэтая жыве, вось, не ведаючы гора. Жыт. О, бляха, які цягнік. А чаму і такі кароткі, слухайце, такія бываюць? Цыстэрны цягаюць па 10 гэтых штук? Мне падаецца, калі ўжо такі цягнік ідзе, то на паўгадзіны звычайна падвісаеш. Я памятаю, калісьці мы з жонкай так на гэтым чыгуначным перахрэсці ці скрыжаванні сталі. Налічылі 92 ці 93 вагоны. А ён яшчэ ў горадні, там, ведаеце ж, ёсць скрыжаванне, якое вядзе, калі ў горадні ўволі. Хто знаёмы, там ёсць на А, чакайце, чыгуначны хаб. Божухна, вылецела з галавы. Ну, карацей, літаральна 3 кіламетры ад мяжы гораду, і там вось гэты чыгуначны хаб вялікі. То бок у самой горадні ёсць хаб дастаткова вялікі, а там яшчэ больш буйнейшы, значна буйнейшы. Вось. І вось там, карацей, гэты 90 вагонаў, яны на хуткасці прыблізна 3 кіламетры на гадзіну, таму што бегам было б хутчэй. Асіповічы, не, значна бліжэй. Блядь, чакай, не асаўляны, не. Курва! З усходняй часткі, карацей, калі каму цікава, то паглядзіце. Бо з галовы вылецела такое. Часам здараецца ў эміграцыі. А Крэсціна, гэта ў Менску, так, на ўсходзе далёка. Такі сабе хаб. Слухайце, а Крэсціна яшчэ жыве? Можа, знеслі ўжо? Бо я памятаю, што хтосьці выкладаў, што яны там, тыпу, зносяць гэты будынак. Гэта праўда? Можа, разабралі ўжо на цэглу? Валадарку разабралі? А, ну так. Так, Валадарку у цэнтры горада. Што яны там зараз будуць? Храм будаваць праваслаўны? Яны ж любяць такім займацца, асабліва гэта маскоўскі патрыархат. Каб там, дзе гэтыя людзей катавалі, аб'явіць потым гэта свяшчэнным месцам. Ну там казалі, што з'явіцца прастора, тыпу офісы, гэта самае яно, не кажы. Куру, бляха, і каб мяне туды завезлі і сказалі, што гэта тут, мяне рукі трэсліся. У такім офісным будынку, я ўпэўнены.
Зараз шкадую, што ў Беларусі мала дзе быў. Позна. Позна ўжо шкадаваць. Так, слухайце, неяк час незаўважна праляцеў, ўжо палова першай гадзіны. Мы зараз тут даедзем да порту, наколькі я памятаю, у порт мы едзем, потым пагрузімся, і там зусім недалёка да месца ўжо разгрузкі. І хутчэй за ўсё гэта будзе апошняе, таму што я ўпэўнены, што мы ні кампера не знойдзем сабе, ні гэтага... Ой, не Памплону у Карунью. Та ідзі ты ў сраку. А, гэта камера, правда? Гэта камера, так. Таму што няма ніякіх маячкоў. Не віў. Нічога такога. Там яшчэ і гатэль, падаецца, плануецца. А, шалець. Да. Давай, пропускай. Зачапіў. Ля. А, ну гэта 5% на нашу гэтую, на машыну. Груз не пашкоджаны. Алера. Гатэль, та вы што, шалелі? Які гатэль? Яно, бляха, выбачайце, хлопцы, але гучыць як сюрнейкі. Просто. Ось што ў мяне ў галаве зараз адбываецца, гэта просто уявіце сабе, калі такі памер жудасці, так, з 20-го года адбыўся па 26-й. І вось гэтая методыка, гэтыя справы, якія робяць улады, дык уявіце просто, што яны выраблялі на працягу з 1919 і ажно па 91. Просто уявіце, колькі ўсяго такім жа чынам было прыведзена да нейкага знаменателя савецкага. Аж шалець просто. Памеры гэтых маштабаў у галаве могуць не ўкладацца. Як яны здзекваліся і здзекуюцца, працягваюць здзеквацца з краіны і людзей. Слухайце, а неблагая брыка ў мяне пад сракою, яна добра так цягне ўгару. Ну-ка, гэта рнонь ці што? Не, гэта даф зноўку. Я ўжо глядзеў. Так, едем просто. Так, бываў я ў такіх гатэлях, кормяць плохо. Так, Машнецкі. Мне падаецца, гэта трэба пасля рэканструкцыі туды заехаць, ведаеш? Можа, не ўсё так кепска там. Як з твайго першага досведу. Не, дзякам, не хапіла. Я разумею, што аднаго разу дастаткова. Ну я не на валадарцы, але ўсё ж. Гэта не важна, дзе. Важна тое, што зараз у Батумі. Жывыя, здаровыя. Вось гэта важнейшае за ўсё іншае.
Так, нешта не разумею. Трэба трымацца шашы, праўда? Так, бо там гэтая жоўтая, гэта з'езд з шашы. Нам у Афіны трэба накіроўвацца. Але сапраўды па Тарашкевіцы трэба казаць Атэна, праўда? А не Афіны. Этер, Атэна, усё гэтае. Так. Ой, бачу прасадку кадраў. Зусім няўтульна стала, злева яшчэ гэты ёлуб пад'ехаў. Так, чакайце, я павярну толькі, бо паварот даволі небяспечны. Так, вось, дарэчы, глядзеў тут Рудзі ўсяго чалавецтва апошні сезон. Радзі ўсяго чалавецтва апошні сезон Рудзі. На захадзе людзі ўвогуле не разумеюць, што такое рэпрэсіі і як турмы сапраўды выглядаюць такі цырк. Гэта не цырк, гэта проста такое жыццё. Ты таксама ж праз СЛВ. Дарэчы, выбачаюся, але можаш нейкі гэты, як цябе называць правільна, а то так праз СЛВ такое сабе. Вось, гэта звычайная справа, таму што кожны жыве ў сваім асяроддзі, ў сваім грамадстве і абменьваецца інфармацыяй менавіта з гэтым пунктам. Ад гэтага пункту ты заўсёды абапіраешся ад яго і вывучаеш свет навакольны. Вось, і мы не ўяўляем, напрыклад, я зараз не ўяўляю, як арганізаваныя гэтыя самыя рэчы, напрыклад, у Канадзе. Вось, я ніколі не чуў, не глядзеў ніякай дакументалкі, нічога абсалютна. Я ніколі не чуў, не глядзеў, не бачыў у Францыі, напрыклад. Вось, Скандынавію бачыў, а Францыю ніколі. Партугалію тую самую, Гішпанію. Абсалютна нуль уражання, што там адбываецца і як. Вось. Тое самае і ў іх. Ну, яны чуюць, што нам патрэбна дапамога ў 2020 годзе. Ну, яны што маглі, то рабілі. З уплывам тых сіл, якія існавалі. Вось. Як ёсць, ну, з гэтым трэба працаваць. Гэта ўсё роўна, ведаеш, як зараз скардзіцца на стан беларускай мовы, што ўсё... Чакайце нам сюды, о. То бок, тыпу, скардзіцца на тое, што мала карыстальнікаў, вось і гэтак далей. Але ад скаргаў ні халера не зменіцца. Трэба проста рабіць. Трэба неяк управляць. Направляць той самай тычцы і гэтай інфармацыі. Вось, калі ты бачыш, што хтосьці не ведае і не цяміць увогуле, што гэта такое, як гэта. Вось, таму што нават я з гэтым сустракаўся тут, у Польшу. Уявіце сабе, што палякі нават былі ўражаныя тым, як... Блядь, я не разумею. Вось сюды, падаецца, мне трэба ехаць. Паводле навігатара. Вось, я распавядаў, як і што было. Вось, яны проста, ну, не верылі. Сапраўды не верылі. Вось, напрыклад, па сваім кейсе, назовем гэта так, што яно ў мяне такім чынам, я ім распавядаю, што, да чаго, калі, якім чынам, ён такі, та пиздзіш не можа быць. Ну, кажу, як ёсць. То бок, ну, яны не верылі, што за гэтае нейкая там крыміналка, такі, та не. Я кажу, ну, блин, што не? Паглядзі, ось, чытаеце Ціхановскую, кажу. Яны такі, не, я кажу, а вясну нейкую нашу там і так далей. Ну, калі не верыце, можаце там па афіцыйных гэтых крыніцах паглядзець. Вось, проста сцверджанне знайсці гэтых фактаў. Вось, калі ўжо так, сам-насам яны кажуць, што не. Так, выбачаюся, у мяне тут нейкая рэкляма выскачала. Каб цябе ліха. Обновілася яна, паглядзі на яе. Вітанкі, Вожик. Вітанкі, шановны. Так, ты ж не думаеш пра хваробу ў Бангладэшы, во? Ну, типу такога, так. Так, ну так, калі ты здымаеш серыял, уже зараз паглядзі ў сеці матэрыялаў шмат, каб не здымаць бздуру сапраўдную. Серыял уже зараз... Наконт гэтага, з гэтага пункту гледжання. Ведаеш, усё роўна, вось, прайшло колькі, 6 год жа ж з таго моманту. Ну, вось, хутка ўжо будзе 6 год.
9 жніўня. Вось, дык гэта усё роўна погляд, ён жа ж мяняецца. Ён быў праз год іншы, праз 2 змяніўся, праз 3, 4, 5. Таму мне падаецца, як ты выказаўся, трэба здымаць серыялы усё роўна. Нават калі ёсць той самы сюжэт, трэба здымаць усё роўна. Я гэта, ведаеш, на чым заўважыў вельмі моцна на тым, што лічы, што 5 год з'яўляецца чалавек, які ўжо не памятае, што было 5 год таму. Вось з нашым асяроддзем самы яскравы прыклад — гэта вось Альсевіч, напрыклад. Чалік з'явіўся ў нашым асяроддзі літаральна ў бягучым годзе, плюс-мінус. Вось, і калі мы з ім размаўлялі на некаторыя такія тэмы, якія вакол гэтага... Чакайце. Тут прама. Просто. Вось. Ён, тыпу, не, я не памятаю нічога такога абсалютна. Вось і ўсё. Тое самае, дарэчы, тычыцца маіх старэйшых дзяцей. Вось, вельмі падобна. Былі пытанні першыя гады, калі мы пераехалі, тыпу, а на што мы пераехалі? Заради чаго? Чаму? Калісьці, я памятаю нават, вось калі вайна пачалася, вось праз год, падаецца, цішы, блядзіна ты, паглядзіце на яго, толькі як ён да мяне прыціснуўся. Мне такія абдыманкі не патрэбны, я такіх стасункаў не шукаю. Галаўняк. Гэта, калі старэйшы мой, тыпу, казаў, на поўным сер'ёзе, то бок ён такі казаў, што мы з'ехалі таму, што мы падтрымлівалі Украіну. Ну, што... Нет, чакайце, не так ён выказаўся, блядь. Я памятаю тады, ледзь не ўваліў пиздюлю яму за гэта, за тое, што тыпу, што я, бацька, то бок, данаціў на вайну ва Ўкраіне. Вось так ён сказаў. Я проста ашалеў. Уявіць сабе. Там была такая лекцыя доўгая на паўдні яму, што да чаго. Вожык. Вожык. А у цябе дзяцей няма, правда? Ты гэтага яшчэ не спаткаў. Гэта залёт, не кажы. Вось, таму РС СЛВ трэба здымаць серыялы. Як мага часцей. А яны будуць паўторкамі. Няма, я ведаю, што няма. А можа, слухай, хто яго ведае. Можа, у мяне інфармацыя састарэлая. А па факце у вас там уже 3 бегае. Ножкі свае у моры паласкаюць. Так, я спадзяюся, я сюды правільна еду. Так, не, гэта не падабаецца мне. Можна я сюды заеду? Штосьці мне падказваю, што вось тут стаянка для цягачоў. Можа, яно там можна было б направа павярнуць, але я лепш адсюль. Гэтае самае зраблю. Стоп! А дзе мой пасадкавы? Гэты зялёны. Не зразумеў. А дзе зона гэтая, вось, якая лічыцца зялёная такая, куды мне трэба стаць і націснуць ок, паляцелі. Так, подъезжаем, так. Шалеть. Асвятленне гэтае, бачыце, як фокусу прасадзілі? А, вось яно, паскудства. Яго ж не было бачна. Так, нам трэба... Не ў Ханью. Іракліон? Не, Ханья.
Не, вось сюды. Калі я добра памятаю, нам трэба было сюды. Оу. Ой, не, дзякуй Богу, не сюды. Кіос. Кіос нам трэба было. Паляцелі на кіос. Учора не бегалі, праверу сёння як даў. Ну ты гэта пільна толькі праглядзі. Добра, па ўсіх кутах. Ось, пад коўдру зазірні абавязкова. Просто Першаслав. А, усё, Персіслав. Разумеў. Дзякуй. Што патлумачыў. Выбачаюся, калі раптам занадта кепска вымаўляў. Таму што я ведаю, што некаторых гледачоў гэтае як гэта трыгерыць. Вось, асабліва, напрыклад, маю жонку. Калі няправільна ейны... Блядь, я не туды паехаў, чакайце, тут нідзе. Трэба было па дарозе, а я паехаў па пірсе. Жонка мне не падабалася, я памятаю, хтосьці з стрымераў, каго мы рэйдзілі, неяк неправільна прачытаў ейна імя. Яна такая, Я спачатку на яго падпісалася, потым адразу адпісалася, што гэта ён. Маё імя каверкае. Так, дай праехаць. Не шкадую ні аб чым. Не ўсе выходныя, нічога не рабіў на канале, не шкадую ні аб чым. Я цябе падтрымліваю, Вожак, таму што ў гэтыя выходныя я таксама нічога не рабіў, я апроч таго, што глядзеў футбол і чытаў Ведзьмара. І вось што з'яўляецца вынікам. Я амаль дачытаў кніжку апошнюю, якая была выдадзеная, «Крашчэнне вагнём». Вось, мне засталося там літаральна сторонок 60. Вось, і мы з'ездзілі на возера, мы з'ездзілі шыкоўна пашпацараваць па горадзе. Вось. Дарэчы, я яшчэ ж набыў сабе абанемент у мацоўню. Ой, я такі задаволены з гэтых выходных. Мы так добра паспалі учора. Пазаўчора хуй там не паспалі. Малы прыйшоў у 5 раніцы, разбудзіў. Малодшы. Таму мы ні халеры не паспалі. Крыўдна было, каб ты толькі ведаў. А ведаеш, што самае цікавае? 5 раніцы ён прыйшоў, разбудзіў, песню спяваў, скакаў. Вось. І як толькі мы прачнуліся ўжо, падняліся з жонкой, ён пайшоў да сябе. Уяўляеш, якая халера малая? Злодзей, натуральны. Усё добра, за каго заўзеў у фінале? За Аргентыну заўзеў. Я за Месі. Бо я... як табе сказаць, я агулам вельмі заўзеў свой час за Роналдиньо. Адпаведна, за Барселону. Так, Роналдиньо ўвогуле для мяне быў... Ну, ох ты, божух, наша ледь, гэта што адбываецца? Ай! Вож бруднаваты, але не цалкам. Дзякуй велічэзна за падтрымку, Вожны. Вось, дзякуй, шаноўны. Так, чакайце, мне трэба... Я ж ужо забыўся, што мне нават гэтая данацілка ёсць. Шалець. Так. Чакай, а дзе я знайду? Це за ўсё тут. Выбачайся, літаральна хвіліначку. Мабыць, вось тут. Таксама балюча было учора. Ну, вось што зробіш, так. Так, гэта не тое. Выбачайся, мне трэба спачатку тут знайсці гэта донат, там ці было, ці не было паведамленне якое. Вож бруднавата, але не цалкам. То бок ён там агучыў усё ж такі, бачна было, не парся. Выбачаюся, што парусь, але так і ёсць. Чаму гэты, божах, на Роналдиньо? Таму што
Мне вельмі імпануе ягоны падыход. Чакай, на светлафоры направа ўсё. Ягоны падыход да прафесійнай сваёй дзейнасці. Памятаеце, вось ён жа ж не ўвесь час быў на піке сваёй формы, ці можа нешта такое. Недзе там, каля 7-10 гадоў такое было. Але затое, курва, як гэта было? Гэта было сапраўднае мастацтва на поле, вось на мой погляд. І яно, ведаеш, неяк такім чынам перанеслася на Месі, таму што Месі з 16 гадоў паказваў вельмі высокі ўзровень футболу. Просто неверагодны ўзровень футболу. Штогод. Каб не Рональда, той які крысцінка, вось, партугальская, вось, дык просто беспрацэднтна. Гэта быў бы гулец лепшы за ўсе часы. Ён, можа, і такім бы і стаў зараз, калі бы ўзяў гэты другі кубак свой. Разумееце? То бок, мне падавалася, што калі б Аргенціна ўзяла зараз яшчэ кубак свету, то ікона Месі, яна проста захрасла б на стагоддзі. Сапраўды. І так, агулам дасягненняў шмат, і тое, што было зроблена, гэта ўжо шмат, і вельмі добра зроблена. Вось, але другі кубак, і гэта было просто вау. Гішпанія больш маладая і хуткая, і не толькі, і значна мацнейшая. Яна вышэйшая была па росце, то бок фізічна значна мацнейшая за гэту Аргентыну. Блядь. Вось хто так робіць? Так, усё, мы привезли ў гэты горад, Кіос. Давай. У нас 12:47. 12:47. Давайте ўсё ж таки правер на ўсялякі выпадак. Каб зачыніць гэтае пытанне на сёння, прынамсі. Вось, з гэтым Памплона нічога няма. Так, і кемперваны. Кемперваны з ЦМТ, не. Гэта што за фірма? Из Румынии Оячо, не. Столкс, БХВ, после метро, не. БХВ, СМТ, БХВ, Плац. Из Наполи, не, з Наполи докладно не то. Нам трэба, каб гэта было з гэтымі. Карацей, шановна, усё на гэтым з еўратракамі на сёння досыць. Так, ну і гэтая статыстыка па ударах 20-0. Ну так, я просто адпавядаю таму, што сапраўды значна большая вялікая перавага была на баку Гішпаніі. З гэтым нічога не паробіш. Вось. Крыўдна, але зусім крышач. Таму што заслужана. Там не было такога, ведаеш, дарэчы, 412 мільёнаў на рахунку. Там не было такога, як, напрыклад, з Егіптам, так, што можна было ўзяць там на парушэнні нейкія, якія не былі залічаны там пенальці і так далей. Не, гэтага агулам не было, то бок Гішпанія перамагла ва ўсім Аргентыну. Што мне не спадабалася, дарэчы, у Аргентыне у гульні, тое, што яны пачалі гуляць брудна, вельмі брудна. Мне падаецца, там 2 гульцы на чырвоную нагулялі яшчэ падчас асноўнага часу. Вось, а так была толькі адна чырвоная картка. Вось. Добра. Шановны маю, велічэзна вам дзякуй. Пойдзем далей мы працаваць, жыць сваё жыццё, бесстрымоўскае. Вось. А на бягучы момант пойдзем у рэйд, мабыць, на твічы яшчэ забяжым да кагосьці, правда ж? Хутчэй за ўсё гэта будзе, як заўсёды, Ралев. Вось. І так, Ралев і Беляш стрыміць. Не, паляцелі да Беляша, да спадарні Аш. Бай-бай. Я не люблю аргентынцаў таксама за брудную гульню. І гэта не прыгожа выглядае зусім. Не фэрплей. Вось, таму пойдзем зараз да Эш. Вось, вітанашкі перадавайце. Пабачымся заўтра. Заўтра у нас будзе лонг-дарк, як заўсёды ў аўторак. Вось, і як заўсёды не забывайцеся падтрымліваць вольных беларусаў і вольную Украіну. Усім пакуль, да заўтра.